сядешь, что ты или что сможешь. Давайте, я подойду. Так, бус подъезжает. Бус подъезжаем, зараз глядим. Здымаем. Эфир. Так, глядячи по всему прихильник Гитлера не дає нам Эфир ушанувати давайте, пам'ять эфир. Затумання. советских солдатов. Добрый день. Со святом Прапорщик усіх. милиции Наумович. Да. с нами в транспорт. Гітлеризм не пройде. Визвали Білорусь. Живе Білорусь. Пройдемте в машину. Куди і за що ви його? Ленинская РУВД. Смело за що. Ленинская? Так точно. Проходите, пожалуйста. Можете представиться, хто ви? Прапорщик милиции Наумович. Наумчик? Толькі што прапорщик міліцыі Навумчык і так прадставіўся супрацоўнікам АПу, затрымаў Міколу Статкевіча. Гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Мы знаходзіліся каля дома Мікалая Статкевіча, каб здымаць, як ён будзе дабірацца да акцыі, якая сёння, якую мусіла ладзіць. Мы приехали додому Миколы Статкевича. По дороге вся дорога была очеплена супрацоўнікамі ДАІ. Гэты бусік затрымання. Як толькі Мікола выйшаў з варот, яго адразу ж затрымалі. Але не гледзячы на гэта, не толькі Мікола з'яўляецца арганізатарам акцыі, таму акцыя мусіць усё адно адбыцца. І мы ўжо самастойна без Міколы будзем дабірацца на плошчу да парку Чалюскінцаў, дзе гэтая акцыя будзе праходзіць, і потым у прамым эфіры таксама будзем паведамляць, што далей будзе адбывацца. Мы працягваем наш стрым, едзем да парку Чалюскінцаў. Там сёння павінна адбыцца акцыя БНК, Беларускага нацыянальнага кангрэсу, у сувязі з сённяшнім днём, афіцыйным днём незалежнасці, але сябры БНК лічаць, што дата выбрана неправільна. Такой жа думкі прытрымліваецца большасць гісторыкаў. Дзень сапраўдных дзён незалежнасці можа быць некалькі, яны сапраўды могуць адпавядаць датамі, якія маглі б быць абраныя. Гэта 25 сакавіка. Абвесціла сваю незалежнасць. Таксама гісторыкі прапаноўваюць і іншыя даты, якія больш таксама якія могуць быць прызнаныя і у тым ліку і сённяшнімі ўладамі. Гэта 27 ліпеня. Дарэчы, менавіта ў гэтую дату на пачатку незалежнай Беларусі было прызнана свята дзяржаўнае дзень незалежнасці, бо ў гэты дзень быў падпісаны у 90-м годзе, 27 ліпеня, прызнаная БССР суверэннай. А таксама яшчэ адну дату называюць гісторыкі 25 жніўня, калі Рэспубліка Беларусь была прызнана незалежнай. Зараз мы едзем у таксоўцы. Справа ў тым, што планавалі ехаць разам з Міколам Статкевічам, чакалі яго каля дома, але Міколу Статкевіча на выхадзе затрымалі. Чакаў яго сіні бус з амапаўцамі і павезлі Міколу ў ленінскі раус. Зроблена гэта адмыслова, каб Мікола не змог дабрацца да акцыі, якая сёння мусіць праходзіць у парку, каля парка Чалюскінцаў, каля выхаду з метро. Там па планах мусяць ускласці кветкі да жаўнераў на бульвары Талбухіна, а потым ускласці таксама кветкі, падысці да ахвяр крыжа
мемарыяльнага крыжа ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў. Сённяшняя акцыя прысвечаная адразу шмат розным тэмам, але асноўная гэта салідарнасць. Салідарнасць і з ахвярамі сталінскіх рэпрэсій, а таксама з ахвярамі рэпрэсій сённяшніх уладаў. І гэта тычыць і палітзняволеных, а таксама тых, хто церпіць ад сённяшніх уладаў яшчэ пакуль што на свабодзе. Таксама акцыя ў падтрымку абаронцаў курапатаў арганізаваная незадоўга да сённяшняга дня. У суботу, нядзелю затрымлівалі абаронцаў курапатаў, каб сёння яны не перашкаджалі праводзіць парад і каб хутчэй за ўсё не з'явіліся на акцыю, на якую мы зараз едзем. Ну а зараз паказваем вуліцу, па якой едзем. Дзякуй Богу, нашу таксоўку не спынялі, хоць супрацоўнікі ДАІ стаялі па дарозе да дома Міколы Статкевіча, па той дарозе, якой зараз мы едзем у бок парку Чалюскінцаў. Ну, а я яшчэ раз патлумачу, чаму мы едзем у таксоўцы. Справа ў тым, што ўжо неаднойчы мы суправаджалі Міколу Статкевіча ад дома да месца правядзення акцыяў. І калі мы спрабавалі, журналісты, дабрацца на сваёй машыне, нас затрымлівалі, кіроўцу затрымлівалі супрацоўнікі ДАІ і не давалі праехаць. Таму сёння мы абралі шлях таксоўкі, але планавалі ехаць у машыне разам з Міколам Статкевічам. Але ўжо на пад'ездзе пабачылі, што ўся дарога ачэплена супрацоўнікамі ДАІ. Каля дома чакаў сіні бус, знакаміты бус затрымання. Як толькі Мікола выйшаў з дому, адразу ж на яго наляцелі амапаўцы, зацягнулі ў бус і сказалі, што вязуць у ленінскі раус. Мы ж едзем самі да выхаду з метро парк Чалюскінцаў, дзе мусіць адбывацца сённяшняя акцыя вызвалення і салідарнасць. Салідарнасць з усімі тымі, хто церпіць ад рэпрэсіяў сённяшніх уладаў, а таксама ушанаваць памяць ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў. Вельмі важная тэма, якую сёння будуць уздымаць у час акцыі, гэта салідарнасць таксама з незалежнымі прафсаюзамі. Геннадзем Федынічам, лідарам прафсаюзаў, і таксама бухгалтарам Ігорам Комлікам. Ім пагражае да 7 гадоў пазбаўлення волі па артыкуле за несплату падаткаў у асабліва буйным памеры. Справа палітызаваная, гэтае прызналі не толькі ў Беларусі, не толькі беларускія праваабарончыя арганізацыі, але і шматлікія міжнародныя арганізацыі. Пакуль што яшчэ справа следства працягваецца. Вядома, што распачалося яно ўжо некалькі гадоў таму, але вядома пра справу стала ў 17-м годзе пасля масавых акцыяў пратэсту, да якіх і далучыліся прафсаюзы, да арганізацыі шмат у чым дапамагалі людзям і ў арганізацыі ў абароне сваіх правоў, прафесійных правоў. І пасля таго, як акцыі набылі небяспечны для ўладаў маштаб, на незалежны прафсаюз пачаўся ціск, пачаліся ператрусы, і вось заведзеныя былі гэтыя справы. У выніку ўся арганізацыя апынулася пад каўпаком, сочаць не толькі за лідарамі, але і за іншымі
удзельнікамі, сябрамі гэтай арганізацыі. Вядома, што падчас следства было апытана больш за 800 сябраў арганізацыі, але азнаёміцца з гэтымі пратаколамі самі Геннадзь Федыніч і Ігор Комлік не змаглі, яны не далучаны да матэрыялаў справы, гэта нейкія асобныя справы, невядома якія, магчыма, яны зроблены адмыслова дзеля таго, каб трымаць у страху тых, хто даваў паказанні, бо, магчыма, у будучым могуць быць заведзены справы супраць іх саміх. Грамадства хоча выказаць салідарнасць з лідарамі прафсаюза, з усім прафсаюзам, і таму сёння гэта тэма будзе ўздымацца ў час акцыі. Вельмі важна паказаць і падтрымку міжнародную гэтай арганізацыі, якая сапраўды працавала на тое, каб адстойваць правы працоўных па ўсёй Беларусі. І прытым яны дапамагалі не толькі сябрам арганізацыі, але і тым, хто не ўваходзіў у арганізацыю, праводзілі кансультацыі, дапамагалі складаць звароты, працавалі юрысты з грамадзянамі. І вось, як мы бачым зараз, да эфіру далучаюцца ўсё новыя і новыя гледачы, таму для іх я патлумачу, што мы едзем зараз на акцыю, якую арганізоўваў Беларускі нацыянальны кангрэс. Едзем, на жаль, без Міколы Статкевіча, хаця планавалася, што будзем ехаць з ім у гэтай таксоўцы, але на выхадзе яго затрымалі. Бус быў падрыхтаваны, стаяў там ужо загадзя, яшчэ калі мы прыехалі, яго бачылі, Мікола быў да гэтага гатовы, што затрыманне можа быць, але ўсё ж такі імкнуўся, і таму і выклікалі таксоўку, бо шансаў было даехаць болей, імкнуўся патрапіць на самую акцыю. Міколу павезлі ў ленінскі раус. А мы ж дабіраемся да акцыі, каб распавесці ў прамым эфіры, як будзе яна праходзіць, паказаць, колькі людзей прыйдзе і што будзе там адбывацца. Бачым, што праспект, увесь усе вуліцы упрыгожаны, паўсюль надпісы 3 ліпеня, дзень незалежнасці. Насамрэч, гэтая дата ніякага дачынення да незалежнасці не мае, бо ў гэты дзень быў вызвалены Менск ад нямецкіх захопнікаў, і па сутнасці атрымалася, што адна акупацыя замянілася на другую. Пра ніякую незалежнасць Беларусі тады гаворкі не ішло, але для нашых уладаў гэтая дата прымальная. І да гэтага было днём незалежнасці лічылася 27 ліпеня, але па загадзе Лукашэнкі дата была змененая. Сёння праходзіў парад, дэманстравалі вайсковую моц дзяржавы, у якую мала хто верыць, але для нашага прэзідэнта вельмі важна паказаць гэтую моц, нягледзячы на тое, што грамадзянам ужо мала каму, мы вельмі шмат рабілі апытанняў, і мала каму ўвогуле гэта цікава. Не пашанцавала дзяржаўнаму святу з надвор'ем, але гэтаму шмат хто наадварот радаваўся. Я чытала пра гэта ў Фейсбуку, што менш шуму, гаму будзе дзякуючы дажджу.
Таксама сённяшняя акцыя прысвечана абаронцам, падтрымкі абаронцаў курапатаў. Мікола Статкевіч неаднаразова заяўляў, што тэма курапатаў адмыслова створаная ўладамі, праблема курапатаў створаная ўладамі дзеля таго, каб адцягнуць грамадства і актыўных грамадзянаў ад праблем, важных праблем, на якія варта звяртаць увагу. І адмыслова гэты рэстаран і быў пабудаваны пад тое, каб можна было ў важныя моманты пераключаць грамадства на гэтыя праблемы. Між тым абараняць межы важна, і таму ўсё ж такі ў цэнтры Мінску Мікола Статкевіч вырашыў падтрымліваць абаронцаў, хоць акцыя прысвечана і шмат якім іншым тэмам у тым ліку. Нагадаю, што абаронцы курапатаў зараз знаходзяцца за кратамі. Павел Севярынец, Ольга Мікалайчык атрымалі 10 сотняў, таксама Наталья Гарачка знаходзіцца за кратамі. Ну а мы ўжо недалёка зараз праязджаем плошчу Якуба Коласа і хутка будзем каля парка Чэлюскінцаў, дзе сёння мусіць адбывацца акцыя. Яна ўжо будзе праходзіць без Міколы Статкевіча, таму што на выхадзе з дома яго затрымалі амапаўцы і завезлі ў ленінскі раус. Мусілі дабірацца з ім разам мы на акцыю, але ж прыйдзецца распавядаць пра ўсё, што адбываецца ўжо без яго прысутнасці. Аднак сябры Беларускага нацыянальнага кангрэсу ўсё адно прыйдуць на акцыю, павінны прыйсці. Марына Статкевіч, жонка Міколы, сказала нам, што паедзе спачатку ў раус даведацца пра лёс Міколы, што як, калі будзе суд, а потым таксама далучыцца да ўдзельнікаў акцыі. Ужо мы блізка праязджаем Акадэмію навук. Нагадаю, што Мікола Статкевіч кожны раз перад акцыямі запрашае журналістаў да сябе дадому, каб яны суправаджалі яго да акцыі. Гэтым разам прыехалі толькі журналісты тэлеканалу Белсат. На пад'ездзе ўжо ў прыватны сектар, дзе яны жывуць, чакалі супрацоўнікі ДАІ, таму нам прыйшлося кінуць машыну, выклікаць таксоўку і ехаць ўжо планаваць дабірацца разам з Міколай на таксоўцы. Але і гэта мы не змаглі зрабіць, бо адразу на выхадзе з дома яго затрымалі. Зараз мы ўжо пад'ехалі на парк Чэлюскінцаў, будзем пакуль што паркавацца, разлічвацца з кіроўцам, і потым працягнем, будзем шукаць ужо ўдзельнікаў акцыі. Акцыя мусіць распачацца о 13 гадзіне каля выхаду з метро парк Чэлюскінцаў. Тут некалькі выхадаў будзем шукаць. Пазней пойдуць на парк, дакладней на бульвар Талбухіна ускладаць кветкі, то дзесьці тут мы і запаркуемся. Вітаю, спадарства! Гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Зараз мы знаходзімся каля парку Чэлюскінцаў. Тут на выхадзе з метро мусіць адбывацца акцыя Міколы Статкевіча і Беларускага нацыянальнага кангрэсу «Вызваленне і салідарнасць». Сам Мікола Статкевіч на акцыі прысутнічаць не будзе, бо яго затрымалі на выхадзе з дому. Мы гэта паказвалі ў прамым эфіры. Пры жаданні можна знайсці на нашым сайце. Акцыя мусіць праходзіць спачатку каля выхада з метро, потым пойдуць удзельнікі акцыі складаць кветкі савецкім жаўнерам.
на бульвары Талбухіна і потым пойдуць у парк чалюскінцаў да мемарыяльнага крыжа ахвярам сталінскіх рэпрэсіяў, каб узгадаць пра саміх рэпрэсіяў, а таксама ў час акцыі будуць узгадваць тых, каго рэпрэсуе сённяшняя дзяржава, хто адчувае ціск, пераслед. Насамрэч, як бачым, пакуль што на людзей мала прысутнічае. У асноўным гэта людзі з навушнікамі, таксама застаўлена бусікамі сінімі. Плошча, людзі, якія ходзяць па плошчы, адразу ж бачна, што гэта супрацоўнікі міліцыі. Ну, будзем глядзець, збярэцца хтосьці ці не, ці таксама будуць затрымліваць на падыходах удзельнікаў. Пакуль што ідзем на месца збора. Бачым, што таксама дарогу перакрываюць і затрымліваюць людзей супрацоўнікі ДАІ. Але мы ідзем на месца збора. Там ужо знаходзяцца прадстаўнікі праваабарончых арганізацый, якія будуць сачыць за ходам правядзення акцыі. А таксама супрацоўнікі міліцыі. Вось бачым, кіраўніцтва менскай міліцыі ідзе к нам насустрач. Таксама тут прысутнічаюць ужо журналісты ды незалежныя назіральнікі. Дарэчы, бачым, як незалежных назіральнікаў затрымліваюць людзі ў цывільным. З вясны яны крычаць, што мы з вясны, але іх усё адно затрымліваюць. Мы з вясны БХК. Назіральнікі, якія прыйшлі сюды не як удзельнікі акцыі, а проста назіраць за ходам акцыі. Вось з вясны, з БХК, як яны паведамляюць, іх затрымліваюць ужо падрыхтаваныя бусікі сінія для затрымання удзельнікаў. Таксама будуць іх звозіць, каб не даць магчымасці акцыі адбыцца. Таксама стаяць далей за бусікамі машыны супрацоўнікаў міліцыі. Сама я бачу, прынамсі, два аўтазака і бус, які перавозіць амапаўцаў. Аўтобус. Вось бачым, як пагрузілі ўжо незалежных назіральнікаў у сінія бусы, цюраўсы. А зараз сюды пад'язджае аўтазак, які хутчэй за ўсё будзе грузіць журналістаў, бо удзельнікаў пакуль што тут не прысутнічае. Мы ж будзем, наколькі зможам, будзем імкнуцца перадаваць усю інфармацыю, паведамляць пра ўсе затрыманні, якія тут адбываюцца. Нагадаю, Міколу Статкевіча затрымалі на выхадзе з дома, яго там ужо чакаў бус. Калі мы прыехалі сюды, на месца збора, затрымалі незалежных назіральнікаў. А вось я бачу некаторых удзельнікаў. Падыдзем зараз, паразмаўляем з удзельнікамі акцыі. А вось да іх падыходзяць іншыя журналісты. Прабачце, ласка, можна мы спачатку? Добрый дзень. Добрый дзень. Вы от БНК сюда приехали, так? Так, конечно. Распавядзіце, на што вы разлічваеце? Ці думаеце, што тут збярэцца шмат людзей? І што ўжо было? Вы бачылі, каго яшчэ, акрамя незалежных назіральнікаў, тут затрымлівалі? Значит, толькі што на моих вачах затрымалі вядомага актывіста Еўрапейскай Беларусі Максима Ведярска. Двое пераапранутых супрацоўнікаў міліцыі за рукі захапілі і пацягнулі ў мінівэн. Ну, зараз падыходзіць народ. Пачатак афіцыйнай акцыі праз некалькі хвілін. Я думаю, набежыць пэўная колькасць людзей. І акцыя салідарнасці і вызвалення сённяшняя пройдзе вельмі годна. Міколу Статкевіча ўжо таксама затрымалі каля яго дома. Ці будзе каму, на ваше меркаванне, ўзначаліць акцыю? Я думаю, знайдуцца людзі. Я
я, например, готов выступить, коли потребно, с Прабовой. Олеся Прабович, координатор Белорусского национального конгрессу в регионе Великой Молодечна. Дзякуй вялікі. Вось бачым, што удзельнікі, каардынатары з Беларускага нацыянальнага кангрэсу гатовыя ўзяць на сябе кіраўніцтва гэтай акцыяй, але пакуль што людзей прыйшло не шмат, альбо іх затрымалі проста па дарозе сюды. Хаця збіралася шмат людзей прыехаць. Паўсюль знаходзяцца супрацоўнікі ДАІ, супрацоўнікі міліцыі, таксама вельмі шмат транспарту, аўтазакаў, аўтобусаў з амапаўцамі. Тут на плошчы ўжо незалежных назіральнікаў затрымалі і Міколу Статкевіча. Пакуль на плошчы знаходзяцца супрацоўнікі міліцыі ды журналісты. Акцыя мусіць распачацца о 13 гадзіне. Засталося 8 хвілінаў. Людзей пакуль амаль няма. Добрый день. Скажите, вы пришли на акцию сегодня? Да. Распавядзіце, чаму вы прыйшлі сюды? Ой, де ж мы хотим, каб у краіне быў зусім другі парадак. Вось, чым сёння ён у нас ёсць. Таму мы ходзім, каб, можа, нешта будзе мяняцца паступова. Мы як бы пратэст выражаем такім чынам. Пратэст супраціў таго рэжыму, які ў нас панствуе незаконна, ды злачынна. Таму мы прыходзім. Конечно, наверное, асноўная частка беларусаў спіць. Неяк так паснула, не можа никак разбудиться и адчуць, что краіне пагражае захоп от другой краіны. А мы ж гэтага не хотим. Ну як же радзіму страціць? Это же ўжо апошняе. Вось. А зараз, конечно, яшчэ б трэба было абараняць курапаты нам як-то усім разам. Тоже людзі як-то паводзяць себе не так, як хотелось бы. І насамрэч мы маглі бы ўсё змяніць, усё ў нашых руках. Вось муж кажа, што нас так мала, а я кажу, 9,5 мільёна складаецца з кожнага чалавека, гэта лічба. І таму, каб кожны чалавек вёў сябе як грамадзянін, як нашчадак Кастуся Каліноўскага, Тадзеуша Касцюшкі, Максіма Богдановича, то мы б сёння жылі ў другой Беларусі. І такую Беларусь мы чакаем, і мы яе дачакаемся. Мы будзем праяўляць сабе, каб спасобстваваць гэтай перамозе. На ваше меркаванне, хто лепш падрыхтаваны да гэтай акцыі? Улады са сваімі міліцыянтамі, вось гэтым усім транспартам, запужваннем, ці арганізатары? Ну, конечно, сёння міліцыя правіць балі. І гэта яшчэ раз даказвае, што гэта у нас дыктатарскае государство, злачыннае, што банда намі кіруе. Таму яны пакуль гатовяцца лепшае. Але ж гэта, ці можа быць государство, дзе дыктатар і міліцыя? А людзі самае галоўнае багацце краіны. Ну, вось. Вось уже прыйшлі нашы самыя такія патрыёты. Яны не баяцца, а астатнім тоже не трэба было. Ідзе затрыманне, прабачце, мы перарываемся. Вось бачым, што затрымліваюць іншых прадстаўнікоў. Гитлер капут! На фоне затрымання яшчэ па праспекце едуць танкі. А им не нравится же Парад. смерть фашизму! На каждом столбе будут цитаты Лукашенко от Гитлера. Мы бачым з гэтага боку, ідзе затрыманне.
удзельнікаў акцыі адзінак, якія дайшлі з гэтага боку ідзе парад. Танкі едуць. Затрымліваюць Алеся Абрамовича, які пад'ехаў аўтазак, туды закідваюць удзельнікаў акцыі. Алеся Абрамовича, які выказаўся, што згодны ўзначаліць гэтую акцыю, таксама загрузілі ў аўтазак прадстаўнік БНК, координатор по Вілейшчыне і Маладзечыншчыне. Зараз вельмі відавочная карцінка. З аднаго боку міліцыянты, якія не даюць людзям сабрацца на мірнае шэсце, з іншага боку дэманстрацыя сённяшняй улады, так званая моц наша. Аўтазакі. Аўтазакі пакуль што крыху ад'язджаюць. Міліцыянты вярнуліся на месца збору удзельнікаў акцыі. Нагадаю, о 13 гадзіне тут мусіла распачацца акцыя Беларускага нацыянальнага кангрэсу вызвалення і салідарнасць. Аднак замест гэтага ўсіх удзельнікаў проста затрымліваюць. Ужо на выхадзе са свайго дома быў затрыманы Мікола Статкевіч. Таксама тут мы бачылі, як затрымалі Алеся Абрамовича, сябра БНК, і Максіма Вінярскага. Пра гэта нам паведаміў Абрамович. Прыйшлі людзі з кветкамі, бачым, іх таксама збіваюць міліцыянты. Покажите документы! Затрымліваюць людзі у цывільнай, без формы, без пасведчання. Чарговага чалавека, які прыйшоў сюды, закідваюць у аўтазак. Тут на плошчы не даюць сабрацца нікому, зусім усіх, хто прыходзіць, усіх проста закідваюць у аўтазак. А між тым вайсковая тэхніка ўсё едзе і едзе і едзе ўздоўж праспекту, ствараючы своеасаблівую атмасферу ды дэманструючы нашу дзяржаву такой, якая яна ёсць. Вяртаемся на месца збора. Калі яшчэ раптам хтосьці туды прыйдзе дакладней, каб фіксаваць самі затрыманні ды распавядаць вам пра ўсё, што тут адбываецца. Справа ў тым, што нашыя ўлады і ўлады цывілізаваных краінаў по-рознаму разумеюць паняцце сілы. Для нашых уладаў сіла – это магчымасць утрымліваць уладу для чарговае затрымання, таму я пакуль што перарвуся. Можете прадставіцца? Невержицкий Владимир. А вы адкуль? З Мазыра. Вось пад'ехаў адзін з удзельнікаў сённяшняй акцыі, Невержицкі Владимир, аж з Мазыра, але паўдзельнічаць таксама не змог, яго затрымалі. І мы зараз перабягаем да чарговых затрыманых. Як я бачу, Ніну Багінская супраціўляецца,
хочуть затримати Ніну Багінську. Я не собираюсь з вами на вашій мові розмовляти. Ви окупанти. Поналізли сюди на мою родину. Пошли отсель. Бачым, силой штурхают Нину Багинскую, при тым, что это уже не молодой человек. Яе уже просто нясуць под мышки. Яна спрабуе сесці. Усіх удзельнікаў просто грубо заштурхоўваюць, закидываюць у аўтазакі. Нину Багинскую просто за шкирки затягнули у аўтазак. Гэта просто легендарная жанчына, якая ўвесь час удзельнічае на шматлікіх акцыях, спрабуючы адстойваць незалежнасць Беларусі, спрабуючы адстойваць нашыя дзяржаўныя сімвалы і імкненне беларусаў на свабоду. А я нагадаю, што на дадзены момант ужо затрыманы Мікола Статкевіч. Тут дакладней, Мікола Статкевіч быў затрыманы каля яго дома. А тут на месцы збору затрыманы Максім Вінярскі, Алесь Абрамовіч, прадстаўнік БНК з Мазыра, Неўмержыцкі, падаецца, ён сказаў сваё прозвішча. Затрымалі Ніну Багінскую, груба вельмі. І зараз павезлі хутчэй за ўсё ў Раўс. Ну, супрацоўнікі міліцыі далей выконваюць сваю працу, зачышчаюць проста месца збораў. Дык вось пра сілу, што я хацела сказаць. Наша дзяржава ўспрымае сілу дзяржавы як магчымасць утрымацца ва ўладзе. Нармальныя цывілізаваныя краіны ўспрымаюцца моц вось гэтай улады, заключаюцца ў тым, ці здольная дзяржава забяспечыць правы і свабоды сваіх грамадзянаў. І вось ад разумення гэтага і ідзе вось гэтае адрозненне. Наша дзяржава робіць усё, каб застацца нашыя улады на сваім месцы. Таму мы бачым такую колькасць міліцыянтаў, таму не даюць грамадзянам свабодна збірацца, хоць Канстытуцыя дае на гэта права, і выказваць сваё меркаванне. Таму сёння па горадзе ездзяць гэтыя танкі, трактары і аўтазакі. На жаль, на плошчы ўжо не засталося удзельнікаў. Тут знаходзяцца толькі журналісты і супрацоўнікі міліцыі. Як толькі хтосьці падыходзіць, адразу ж зацягваюць у аўтазак. Добрый день. Телеканал Белсат хотели запытать у вас. Вы пришли сюда на акцию? Нет, а какая акция? Мы здесь живем. Живете. Расскажите, как вот вы оцениваете все, что тут отбывается? Это ужасно. Это страшно. Нет. Людей затримывали, вы бачили? Бачили. Правильно затримали. А что не? Надо было даже наказать, не так. А чему? О, ну так это... Цветы ж несли-то, наверное, с могилы, я так понимаю. Или вы думаете, что они с цветами шли просто так? Ага, оттуда несли. Мне так нравится. Не надо, не надо, не надо. Мы все прекрасно поняли. Будьте старушки. Да. Несли они оттуда цветы. Я считаю, таких людей надо, конечно, наказывать, и чтобы не неповадно было другим. переводить. Ну, вось мы бачым розныя ацэнкі. Гэта людзі, які проста побач жывуць, яны бачылі затрыманне, але вырашылі, што удзельнікі акцыі скаралі кветкі з помніка і прынеслі этой кветкі сюды. Ну, пераканаць некаторых людзей немагчыма, гэта іх меркаванне, ну, нічога з гэтым не зробіш. Ну, а я нагадаю, ось ідзе вельмі моцны дождж. Мы знаходзімся каля выхаду з метро плошчы парк Чалюскінцаў. Тут о 13-й гадзіне мусіла распачацца акцыя вызвалення і салідарнасці. Акцыя Беларускага нацыянальнага кангрэсу. Узначальвае
гэтую акцыю мусіў Мікола Статкевіч, але сам не змог сюды прыехаць, ён быў затрыманы на выхадзе з дому. Таксама усіх удзельнікаў, якія сюды прыходзілі, затрымлівалі. Затрымалі Максіма Вінярскага, Абрамовіча Алеся, Ніну Багінскую і іншых удзельнікаў, якія прыходзяць. Уся плошча ачэплена супрацоўнікамі міліцыі, застаўлена транспартам міліцэйскім. Вось гэтыя рэчы, што мы тут бачым, гэта рэчы, якія пакінулі тут удзельнікі акцыі, якія прыйшлі сюды, іх забралі без рэчаў, рэчы засталіся без нагляду. Нагадаю, што акцыя была прысвечана салідарнасці з тымі, хто церпіць ад сённяшніх уладаў, ахвяраў, таксама прыгадаць сталінскіх рэпрэсій, прыгадаць абаронцаў курапатаў, якія зараз знаходзяцца за кратамі, але і самі удзельнікі не змаглі выказаць сваё слова, якое гарантавана могуць выказваць паводле нашай канстытуцыі, але не могуць паводле тых правілаў, якія ствараюць, а вось яшчэ затрымліваюць добратвора Іллю. Добрый день, вас таксама затрымліваюць зараз. Я не ведаю, я казаў, што я вы журналіст. якасці журналіста Так. зараз. Вось Ілля Добратвор кажа, што ён тут прысутнічае ў якасці журналіста, але яго таксама затрымалі, ён тут быў сапраўды з фотакамерай, усё фіксаваў, і яго падхапілі супрацоўнікі міліцыі на тое, што ён журналіст, ніхто не звярнуў увагу, і цягнуць таксама. А не, адпусцілі, падаецца. Адвялі проста. Зараз паразмаўляем з ім. Выцягнулі з плошчы і адпусцілі. Зараз запытаем, як ён гэта ацэньвае. Патлумачце, як вы лічыце, чаму вас адпусцілі? Я ему показала посвящение журналистское, и он сказал, вы ведаете, что тут несанкционованная акция, и выгнал. А, і пасля... Ну, затрымали тому, что, да, тому, что, ну, нельга, як бы. Але дзякуй Богу, што адпусцілі. Ілля Добратвор просто павітаўся. За руку вы павіталіся, так? Так, і все. Павітаўся за руку з удзельнікамі акцыі, і яго прынялі таксама за ўдзельніка і затрымалі. Ён казаў на словах, што ён журналіст, на гэта не звярталі ўвагу, але калі ён паказаў пасведчанне, яго адпусцілі. Зараз далей зноў ідзем на плошчу, застаўленую супрацоўнікамі міліцыі у цывільным. Ідзе вельмі моцны дождж. А давайте мы пакуль што пакажам вам твары супрацоўнікаў міліцыі. Больш тут ніхто не знаходзіцца. Вось іх шмат. Знешне ніякіх праяваў, што гэта супрацоўнікі міліцыі няма, але удзельнікаў таксама пакуль... А вось, і нехта яшчэ з'явіўся, зараз запытаем, ці гэта так. Добрый день. Вы только что пришли на акцию? Ну да, буквально пару минут. Какие ваши ожидания? Ну какие, блин? Тут больше тетушников, нежели не то, что журналистов больше, чем протестующих, в общем, ну, чем вообще просто тут людей. вельмі шмат мэтаў, якія ставілі, якія пытанні, якія арганізатары хацелі узняць. Вы з-за чаго прыйшлі? Ну, в основном ситуации из-за Куропата, то бишь основной мэтой, что было ушанаванне памяти ахвяраў рэпрэсій. Ну, сам Мікола Статкевіч неодноразово критично оценивал оборонцев Куропата в том плане, что... Я не буду говорить про Статкевича. Я тут не из-за него пришел, а именно из-за призыва ушановать память
репрессированных. Я не из Остаткевича. Уже сёння вельмі шмат людзей затрымалі, усіх, хто сюды прыходзіць, як міліцыянты бачаць, што гэта ўдзельнік, адразу ўжо затрымліваюць. Не боитесь гэтага? Знаете, как говорят, волка боятся лес находить. Но к тому же я не понимаю, почему и я, как человек, не могу прийти и допустим, ну, я, к сожалению, без... Между прочим, вон там памятник советским солдатам, которые погибли, освобождая Минск. Ну, другое дело, конечно, что Минск был более разрушен, чем во время захвата немцами, но все же стоит отдать должное. Я Левкович Андрей, активист партии УГП, если что. Андрей таксама прысутнічаў пры абароне Курапатаў. Зараз ён яшчэ знаходзіцца на плошчы, але толькі што мы пабачылі, што кагосьці затрымалі, але адсюль не бачна каго. Вось і ўжо і да яго падыходзяць. На каком основании, пожалуйста? Проходите. На каком основании? Котик ко мне. На каком основании? На каком основании мы здесь? Представьтесь, пожалуйста. Покажите удостоверение. Удостоверение покажите. Вы вообще кто? Удостоверение покажите. Груба заламваюцца працоўнікі міліцыі, яны не прадстаўляюцца, хаця абавязаны гэта рабіць. Яны мусяць сказаць, на якіх законных падставах затрымліваюць, гэтага таксама не робяць. І проста груба зацягваюць, без формы, без пасведчанняў, зацягваюць удзельнікаў акцыі у аўтазакі. Зараз затрымліваюць удзельніка абароны Курапатаў. Хлопцы, якога зараз затрымалі, Левкович прозвішча, я імя не запомніла. Ён прадстаўнік АГП і таксама прысутнічаў на абароне Курапатаў. Ён казаў, што прыйшоў сюды на акцыю не за Миколу Статкевича, а просто прыйшоў как просто клетку, так? І ён сказаў, што ён прыйшоў дзеля таго, каб яшчэ раз нагадаць пра праблему Курапатаў. Курапатаў таксама, да? Добрый день. Телеканал Белсат хотели запытать у вас, чому сюди прийшли. Сьогодні ми хочемо відзначити годки загинулих наших соотечественников, закатованных и забитых большевистским безбожным режимом. Мы хотели отзначить этот день и помянуть их. Я, святар Белорусской Трифальной Церкви, должен был зробить паніхіду по забитых. Як ви оцінюєте те, що зараз відбувається на площі, затримання? А это, видать, продолжение того геноциду, начатого при Сатаніїлу, и его нащадки Сатаніїла, они продолжают робить издевки над нашим народом. Я сподіваюся, что с Божьей помощью все это должно кануть в лету. Пойдемте. Бачимо, що кожен чоловік, до якого ми підходимо, його затримлюють. Мені вже страшно підходити до людей, щиро кажучи. Ну, насамрэч, затримлюють тут просто усіх удзельніків, усіх, хто подобний на удзельніків. Ось є ще одне затримання. Тільки що затримали святара Білоруської автокефальної церкви, який увечері мусив служити паніхіду, а зараз затримлюють ще одного удзельника.
Ён кажа, што я просто стаяў, я не удзельнік. А скажите ваше прозвище. Евгений Гречко. За что меня забрали, скажите мне? Просто стоял, смотрел. Чалавек кажа, што ён не ўдзельнік акцыі, і па яго вачах гэта бачна. Пытаецца, за што яго затрымалі, ён просто прыйшоў паглядзець, што тут. У аўтазаку хорам затрыманыя крычаць ганьба, але гэта можна пачуць толькі тады, калі адкрываюцца дзверы. Гэта адбываецца ненадоўга. Зараз ідзе вельмі моцны дождж. Два аўтазакі, яны просто змянілі сваё месцазнаходжанне. Таксама тут знаходзіцца бус супрацоўнікаў міліцыі і маленькія бусікі, таксама сінія вядомыя бусікі затрыманняў, а таксама легкавыя машыны супрацоўнікаў міліцыі. На плошчы таксама застаюцца міліцыянты, якія сочаць, ці прыйдзе сюды яшчэ нехта, а таксама журналісты. Дождж вельмі моцны ідзе. Недавно тут праязджалі танкі, зараз ужо чысцяць дарогі. Заяўкі на правядзенне акцыі арганізатары не падавалі, але ніколі гэтага і не робяць. Мікола Статкевіч і ўвесь Беларускі нацыянальны кангрэс лічаць, што яны маюць права, і Канстытуцыя гарантуе ім права на мірны сход. Сённяшні пратэст мусіў быць мірным, на жаль, правесці яго не атрымалася. Вельмі мэтанакіравана ў наш бок ідуць супрацоўнікі міліцыі. Не, праходзяць пакуль што міма. Журналістаў яны не краналі сёння, нават была спроба затрымаць Ілю Дабратвора, але пасля таго, як ён паказаў пасведчанне журналісцкае, яго адпусцілі. Падаецца, што супрацоўнікі міліцыі вырашылі разыходзіцца. Таксама раз'язджаюцца аўтазакі. Зараз там у аўтазаках знаходзяцца ўсе удзельнікі акцыі, якія прыйшлі сюды. Міліцыянты, вось бачым, лезуць праз агароджу, каб сесці ў свой аўтобус і, відаць, з'ехаць. Сінія бусікі пакуль што яшчэ застаюцца на месцы. Менавіта такі сіні бусік Менавіта такі сіні бусік сёння затрымліваў Міколу Статкевіча. Аўтазакі ўжо збіраюцца з'ехаць. Там зараз знаходзяцца Алеся Абрамовіч, Ніна Багінская, прадстаўнікі з Мазыра Беларускага нацыянальнага кангрэсу. А вось сініх бусікаў нам хтосьці таксама гэта супрацоўнікі міліцыі нам рукой памахалі. Аўтазакі ўжо збіраюцца з'ехаць. У іх знаходзяцца усе тыя, хто прыйшоў паўдзельнічаць у сённяшняй акцыі Беларускага нацыянальнага кангрэсу. Акцыя, якая насіла мірны характар, таму мусіць быць у кожнага грамадзяніна ёсць права на удзел у мірных акцыях, але паўдзельнічаць гэтыя людзі не змаглі. Ну, а я нагадаю, што з вами у прамым эфіры была Вольга Чайчыц. Тут сёння каля парку чалюскінцаў мусіла адбывацца акцыя Беларускага нацыянальнага кангрэсу. На гэтай акцыі яе правесці не змаглі, але тут мусілі уздымацца пытанні рэпрэсій, як сталінскіх рэпрэсій, так і тых рэпрэсіяў, якія ажыццяўляюць сённяшнія нашыя ўлады. Самі дзеянні нашых уладаў мы відавочна бачылі дзякуючы міліцыянкам і іх спраўнай працы па затрыманні ўсіх удзельнікаў. Сёння былі затрыманы Мікола Статкевіч яшчэ на выхадзе з дому. Тут ужо быў затрыманы Максім Вінярскі, Алеся Абрамовіч, Ніна Багінская, прадстаўнікі аўтакефальнай царквы, прадстаўнікі рэгіёну, якія прыязджалі сюды спецыяльна на акцыю, каб выказаць свой пратэст
супраць дзеяння ўладаў. Таксама нагадаць пра сапраўдную сённяшнюю дату, з чым яна звязана, бо да незалежнасці Беларусі яна не мае ніякага дачынення. Таксама удзельнікі планавалі нагадаць пра абаронцаў курапатаў. Справа важная для ўсяго грамадства і справа рэпрэсій сталінскіх, якую мы мусім улічваць, ведаць. Абаронцаў курапаты таксама яны знаходзяцца за кратамі, іх затрымалі яшчэ напярэдадні. Зараз ужо з плошчы разышліся ўсе, засталося толькі некалькі журналістаў, нават міліцыянты большасць ужо паз'язджалі. Мы таксама будзем заканчваць свой эфір. Нагадаю, з вами была Вольга Чайчыц. Гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат.